Усім прывітанне, даражэнькія слухачы, усім прывітанне новым слухачам, усім прывітанне старым слухачам. Калі слухаеце гэта на Яндекс.Музыкі, калі ласка, клікайце на падабайку, нам гэта вельмі важна. Вы слухаеце падкаст першы гікаўскі, першы падкаст на трасянкі, які выходзіць везде, дзе толькі можна. Дзе пусцілі. Хутка, як гэта было, хутка будзем выхадзіць на хвалях, якія падыходзяць к вашай спінна-мозгавой жидкасці. Матрыца. Гэта найгоршае выпрабаванне слухаць 24/7 наш падкаст. Слухай, выйшаў новы трэйлер прыквела гульні тронаў. Хата цмока называецца. Хата цмока. Я вось не ведаю ніякай же беларускай агучкі, я не ведаю, будзе ці не, у гульні тронаў была ў апошняга сезону. І вось будзе хата смока, ці не хата цмока, але выходзіць 21 жніўня, а таксама яшчэ паказалі постары. Ты іх бачыў? Так. Яны выглядаюць нібыта вось просто... Нібы ты персонажа выбіраеш у некай ігры. А я хотел сказать, вот памятаеш, як робяць постары расійскія фільмы, типа там ператварэнне, ці як яны там могуць назвацца. Защитнікі. Так. Вось гэтае кіно, якое ранга B, ты такі, о, добра. Нехта паглядзеў некалькі таторыял по фотошопу і на ютубчыке. Агонь, вогнішча, больш вогнішча. Агонь PNG скачаць. Чаму не? Цудоўна. Як ты ставішся да гульні трону? Ты глядзеў? Так, я паглядзеў іх цалкам. Вельмі падабалася першыя сезоны. Мне здаецца, як і ўсіх так. Бо першыя сезоны вельмі цудоўныя, і вось чым бліжэй к канцу, тым горш атрымліваецца. Я калі навучаўся ў універсітэты, я прачытаў усе кнігі, а пасля пачаў глядзець серыял. Тады я быў на першым курсе, калі ён пачаў выхадзіць. І я паглядзеў, мне здаецца, сезонаў 5, і потым я просто забіў, таму што я просто не перамагу гэты серыял, і ён пераможа мяне. Я памятаю, калі я чытаў кнігі, я такі, добры галоўны персанаж Нед Старк, і яму такую бошку так, як і ўсё. Так, ён ўжо ўвесь час, гэта галоўны сэнс гульні престолаў, тронаў, то што ось ён табе падабаецца, не, яго ўбіваюць. Так з усімі, акрамя Джонасона было. Мне больш цікава, як скончацца кнігі, таму што у ці будзе якае адрозніванне ад серыялу. Мне здаецца, што будзе вельмі вялікае адрозніванне, бо ты ведаеш, чым скончыўся серыял? Я ведаю, я прачытаў спойлеры. Ария Старк убіла спойлер-алёрт, калі хтось яшчэ не бачыў. Ария Старк, караля ночы, убіла кінжалом. Не, я гэта ведаю. Там, я ведаю то, што яго там злілі, таму што я, калі чытаў кнігі, я вельмі чакаў фінальнай бітвы, таму што яны ўжо так да гэтага цянулі. Там ужо гэты бедны Джон Сноу, ён уже і са стенкай пабываў. І не толькі і на стенке, і пад стенкай. Везде ён уже быў. Вось. І гэта Ария Старк туды паматалася. Туды-сюды. Вось мне здавалася, што яна будзе галоўнай у гэтай тэме, таму што яна стала безлікай, і я думаю, што яна потым каго-небудзь але мне не будем выкарыстоўваць лаянкі, памятаеш, я такое казаў калісьці. Вось. Я думаю, што яна заб'е ўсіх тых, хто забіў яго бацьку. Вось, я вось не ведаю, яна забіла ўсіх? Не. Не? Ну добра. Некаторых забіла, але не ўсіх. Яна ж там увогуле за ўсіх сваіх родзічай помсціла. Я не ведаю. Яны паказалі караля ночы як галоўную праблему, і яго злілі за 5 хвілін. Я больш запомніў апошні сезон тым, што ён быў вельмі цёмны. І там нічога не было, сплошная цемра, нічога не бачна. І я памятаю, калі мои сябры глядзелі апошнюю серыю, мы глядзелі гэта на вельмі добрым, такім неверагодных памераў тэлевізары, і на гэтым тэлевізары нічога не было бачна, просто вось чорны экран. На гэтую серыю ушло 30 мільёнаў. Так. Але ж ты бачу, колькі зараз каштуе выканаўства гэтага серыялу, там некалькі мільярдаў. Одна серия, там больше, чем увесь сезон чуть ли. Я памятаю, что кожная серия апошняга сезону каштавала больш, чым увесь першы сезон. Таксама яшчэ і Disney паказаў паўнаварты трэйлер Обі-Ван Кенобі. Яго прэм'ера будзе 27 траўня на Disney+. Ты глядзеў гэты трэйлер? Не, я не глядзеў. Ведаеш, таму што вось усе гэтыя зорачныя войны, якія зараз існуюць,
і тыя што выхадзілі раней, яны мяне ніяк не цікавяць, таму што я схадзіў на кіно на першы фільм новай трылогіі. І я такой яго паглядзеў, і ён ніякіх эмоцый, у мяне не было ніякага откліка. І я не ведаю водгука. Я не ведаю, чаму вось гэтага водгука не здарылась, таму што мне падабаюцца першыя звёздныя войны, але падабаюцца вось чалавеча. Я магу іх паглядзець вось калісьці, калі мы там з сябрамі набудзем піва, чыпсаў і будзем сядзець вось такія, а во што нам сёння паўтыкаць? А давайте ўключым зарочныя войны. Я ўвогуле якці далека ад гэтага сусвету зорачных войн, мне так не то што не цікавіць, але я глядзеў «Мандалорца». Я паглядзеў, мне здаецца, 1,5 сезона. Вось я хочу зноў пачаць, бо я не памятаю. Я яго скончыў глядзець не таму, што ён мне набрыдла ці яшчэ штосьці. У мяне проста не было часу, і вось таму я такі, ага, добра, потым. І вось гэта потым ужо год ідзе. Я паглядзеў першы сезон «Мандалорца», я пачаў глядзець другі, там змянілі каларыстыку, і я такой, колеры змянілись, не то выключу. А яму просто грошай... Агучка не тая. Яму просто грошай дадалі. А не, я глядзеў яго ў арыгінале з... Гэта цікавая гісторыя, таму што я яго глядзеў з беларускімі субтытрамі. Да, гэта было, ведаеш, гэта быў толькі першыя маі пачаткі, калі я спрабаваў размаўляць на мове, я тады яшчэ жыў у Менску, і я наткнуўся на торренце, на якім-то беларускім торренце. Вось гэта важка сказаць. І я глядзеў гэта ўсё з беларускімі субтітрамі, і мне было вельмі добра. Гэта быў, мне здаецца, першы раз, калі я такі, я магу прыймаць контент на іншай мове, і мне будзе добра. На іншай мове ты пра беларускую? Так. Таму што калісьці ты размаўляеш усё жыццё па-расейску, ты ж ведаеш, як гэта адбываецца. Так, беларуска в Беларусі. Вось так. Вось мы ўсе пачалі размаўляць на беларускай толькі ў Літве. Netflix паказаў трэйлер 3-го сезона «Каханне, смерць, роботы». Усе новыя эпізоды выйдуць 20 траўня. Вельмі чакаю, бо я паглядзеў трэйлер, мне здаецца, разы 2 ці 3. І мне здаецца, што яны узялі старыя фірмы, не фірмы, а кампаніі, якія малявалі першы сезон, і яны іх такія, будь ласка, намалюйце нам 3-й сезон. І такі, добра. Я пасля твайго савету пра другі сезон, я такі, зараз гэты серыял для мяне не існуе. Так, я, мабыць, пагляджу 3-й сезон, я калісьці пераглядаваў першы сезон, і я такі, так, усё яшчэ вельмі добра. Па гэтаму я не то, што бы чакаю, я вось так... нават паглядваю на яго. Калі выйдзе, мабыць, калі будзе час, калі вось там будзе вечар, і я яго там залпам пагляджу весь. Персанажы тыя ж самыя в некаторых момантах там проскакиваюць. Памятаеш з першага сезону гэтых 3 роботаў? Ну вось там другая, мне здаецца, серыя была пра 3 роботаў і кота. Не памятаю. Такі маленькія і... Добра, забей. Не суть. І вось гэтыя роботы з'яўляюцца ў 3-м сезоне. Я чакаю, калі выйдзе далей што-небудзь з гэтымі персанажамі, я паглядзеў другую частку пра Блю. Вось яна мне вельмі спадабалась, таму што ён вельмі меланхалічны. І яна мне казалася вельмі сумнай. Вось мне гэта сум, ён мне падабаўся. Таму вось я бы паглядзеў вось нешта такое. Я паглядзеў вось амаль што ўвесь такі серыял. Вось пра такога персанажа, які... Пра робот. А чаму не? Ты ж глядзеў паўнаметражны фільм пра Валлі, і цябе было добра? Так. Сама гісторыя. А там увогуле словаў няма, калі ты памятаеш. Там цікавая гісторыя. Не, ёсць эпізоды, вось, напрыклад, не ведаю, як на беларускам будзе, над разломам арла, ці як так эпізод назваўся, вельмі цудоўна. Намалявана цудоўна, сюжэт цудоўны. Гэта з другога сезону? З першага. З першага? Так. Потым першая серыя пра жывёлу, якая там б'ецца на рынге. Вось, тоже цудоўна намалявана, цудоўная гісторыя. А мне вельмі яшчэ спадабалася пра лісіцу, калі ты памятаеш. Так, гэта ў карэйскім гэтым стылі. У японскім. У японцаў існуе багіня, якая... Японцы, прашу прабачення. Яна бароне паля. Вось, калі, мабыць, ты глядзеў анімешку «Ваўчыца і прянасці». Так, лайно.
Лайно? О, пайшоў адсюль. Ідзі ў дупу, халера. Я не ведаю, я не разумею, што ў ёй знайшлі. Ну, гэта звычайна аніме, што... Тое ж самае, яна вельмі меланхалічная. Яна, вось, ты такое уключыць і проста заліпаць. Гэта як лоу-фай музыка. Ты калі ўключаеш сабе лоу-фай плейліст, ты яго не слухаеш. Ён табе дзесьці гуляе, цябе добра. Вось тут тое ж самае. Ведаеш, што вельмі меланхалічна. Па той бок загарадзі. Так. Вось гэта для мяне мне таксама вельмі спадабалася. Так, трэба пераглядзець. Мы зараз глядзім Gravity Falls. Я бачу, так. Я такі, а я ўжо забыў пра тое, што гэта такі добры серыял. Тое, што вось там існуе, там же свая вось гэтая вселенная, якая такая, вау, цэлы свет. І ты кожны раз пераглядзіваеш і кожны раз бачыш усё новыя адсылкі, і ты такі, вось як яно было зроблена. А мне здаецца, вось, што я яшчэ не выспеў для таго, каб яго зноў пераглядзець. Я вельмі хочу, але я яшчэ памятаю, чым гэта ўсё скончыцца. Такой з гульнай тронаў зараз. Я вельмі хочу, але такі, трэба яшчэ, не ведаю, год пачакаць, а потым ужо можна пачаць. А зараз такі не. Я ўчора да вас прыйшоў, я такі, так, я ведаю гэту серыю, я ведаю, чым яна скончыцца. Я такі, а гэта проста рандомная серыя, там, мне здаецца, першыя сезоны якісь былі, то трэба чакаць. Мне цікава, ці Алекс Хірш выпусціць далей што-небудзь просто ў свеце Gravity Falls, таму што... Просто што-небудзь, хаця б хай выпусціць. Не, калі так глядзець, Рик і Морти існуе ў свеце, якім існуе і Gravity Falls. Калі ты не ведаў гэта. Не, 100%. Таму што там даже есть серыя ў другім сезоне, калі яны ў першы раз уключаюць свой портал, у іх са стола нейкія прадметы, нейкія рэчы падаюць і засасваюць у портал. І так, і Рик з Морти адчыняюць сабе портал, і ў іх гэтыя рэчы падаюць з порталу. Калі я не памыляюсь, то стваральнік... І шмабілок там ёсць таксама. Стваральнік Gravity Falls та Алекс Рик і Хірш. Морти, яны сябры. Мабыць і так. Просто адсылкі друг да друга. Я не ведаю. Тэорыя цікавая. Ну што? Пачалося. Мабільная гульня па Warcraft. Я просто памятаю, мы такія з табой сядзелі у тым падкасці і такія, па Warcraft 3 будзе. Гэта вельмі цікава. Што ж там такое пакажаць? Я табе што казаў? Будзе вапяшчы твар у інтэрнэт-магазіну Андроіду ці iOS-у. Яно так і здарылася. Гэта просто Clash of Clans, але з героямі Warcraft. Яны яшчэ і такую назву выбралі. Warcraft Archlight Rumble. Вось я, калі гэта кажу зараз, мне язык ламаецца. Просто я не поймаю адной рэчы. Насамрэч, навошта яны пайшлі вось па таму шляху, калі яны просто капіруюць. Таму што гэта выглядае просто як взяли Clash of Clans і просто нацянулі на мадэлькі. Так. І ты глядзіш такі, добра, вось гэта ты самы энгрэтрал, які толькі вось пра які мы размаўлялі. І тое ж самае, я ведаю, навошта яны гэта робяць. На мабільных платформах вельмі шмат гульцоў, якія будуць у гэта гуляць. Яны палююць зараз тых кітоў, якія будуць прынасіць ім вельмі шмат грошаў. А астатнія гульцы будуць просто заходзіць туды. Але ты бачыў, была навіна пра тое, што былі плей-тэсты, і на гэтых плей-тэстах усе гульцы кажуць, што геймплей вельмі сумны. Не, яны казалі штосьці. Не, яны казалі, што ён вельмі сумны і што трэба яго неяк рабіць хутчэй. І я такі, вось, дзе будзе манетызацыя? Яны просто будуць табе прадаваць што-небудзь, каб просто ты мог што-небудзь рабіць з геймплеем, таму што яны казалі пра тое, што ты можаш толькі глядзець на тое, што праисходзіць на экране і нічога не робіш. Мяркуючы па першых водгуках, гульне бракуе дынамікі, але бітвы ўсё адно ў меру займальныя. Добра, мабыць, гэтага я не дачытаў. Але гэта не адмяняе маіх словаў. Гэта Clash of Clans. Гэта просто Clash of Clans. Я ніколі не гуляў у Clash of Clans. Вось Clash Royale. Адно лайно. Просто ёсць две старонкі і такія, друг на друга ідуць. Гэта нейкі Tower Defense? Штосьці падобнае да яго. Таму што, калі ты памятаеш, у трэцім Warcraft'е было вельмі шмат вельмі цікавых Tower Defense'аў. Яны ж і прыйшлі адтуль, таму што яны прыйшлі як мод з картак Warcraft'у. Вот зрабіце ў Tower Defense добры які-небудзь. Так, у вас так шмат вопыту ў гэтым.
Але Не, ну вось вопыты шмат у мададзелаў, не ў іх. Ну, найміце мададзела. Штосьці, калісьці Valve так же сама наняў Dota 2. мададзела і выйшла Dota 2. Просто 0+, гэта ведаеш, яшчэ одна донатная памылка. гэта гульня, ось, яна выглядае як Animal Crossing, но Animal Crossing гэта гульня, а Warcraft... Якую не стыдна гуляць дарослым мужикам. Ось гэта лайно? Гэта лайно. А ты яшчэ бачу, як яе прэзентавалі? Так, Сядзел, там мужик з дзяўчынкай сядзелі, і яны сябе так вялі, просто у іх кожны раз вось гэтыя фейкавыя эмоцыі. І такія: вау! Now we presenting new game. Вось такое. І вось усё з гэтым прыдыханнем, вось такое. На каго гэта? Гэта афіцыйны YouTube канал, які глядзяць хлопцы, ну, у агульнай часткі хлопцы там 25-30+. Вы ім прэзентуеце гэты, як он называецца, Archlight Rumble, які просто, ну, добра. Хлопцы, у вас што, тэлефона няма? Так. Ну, я не ведаю, як такая вялікая кампанія можа зрабіць такое. Не, я ведаю, грошы трэба заўсёды. Канешне, а зараз яшчэ і Microsoftу прадаюцца. І ось Microsoft будзе сасаць грошы просто з усіх частак, якія толькі ёсць. Гэта так цікава, тое, што велізарная кампанія, як Blizzard, робіць ось гульню 0+. А тут той же момант, кампанія, якая робіць Genshin Impact, робіць вельмі добры шутер. І ты такі, а там ли деньги трэба, грошы? Я не разумею. Ведаеш, што робіць Genshin Impact зараз? Не робіць сваю гульню на Nintendo Switch. Да козлы, блин. Я чакаю, я не ведаю уже. Я чуў, што яго не выпускаюць на Switch, бо Switch яго не цяне. Так телефон яго цяне. Не, мне здаецца, што не ў гэтым праблема. Не заносяць грошы. Мабыць, так. Просто хтосьці не хоча заносіць грошы. Ubisoft занеслі і выйшла іх гэтае... Лайно. Як оно там назвалася? Phoenix Rising. Immortal Phoenix Rising, так. Ну, добра. Я, калі выйдзе гульня по Warcraftу, я вось просто з прынцыпу, я яе спампую, пагляджу яе, а потым закідаю лайном. Уяві, калі табе спадабаецца. Ты такі, што са мной? Вадзім, ёсць гульня? Нокліп выклалі дакументалку пра гульню, якая называецца Ravenholm. Гэта гульня, якую адмянілі, і яна была ў свеце Half-Life ад Arcane Studios. Я калі паглядзеў гэтую дакументалку, я не тое, чтоб я яе глядзеў прямо, я праклікаў, паглядзеў геймплей і такі: вау, гэта... Может, ты гэта скінуў, калі я быў на працы, я не паглядзеў. Не паглядзеў? Гэта просто, гэта рэальная халфа, якая існавала, і ў іх ёсць працоўныя билды, дзе ёсць аграменныя ўзроўні. І оно не выклалось нікуды. Яна просто пабывала ў производстве на маду, і пасля гэтай вось распрацоўкай яна просто адмянілася. І я сяжу такі: навошта? У мяне не такое дзікае каханне да Half-Life'у, але я вось як чалавек, які там нарадзіўся ў 90-х, маё дзяцінства было там спачатку нулевых, ёсць у мяне некае штосьці вось такое да Half-Life'у, таму што я і первую і другую частку застаў, і першую і другую частку прайшоў, потым некалькі разоў перапрахадзіў, і я б зараз, ну вось калі б выйшла нешта такое, я вельмі б зарубіўся. Ну, ось у мяне сябр ёсць, які Half-Life цалкам увесь прайшоў. Пачынае з першых, і ён прайшоў, калі я не памыляюсь, 7 частых Half-Life'у. Спытайце, адкуль 7, бо там шмат мадоў. Вось. І ён усё гэта прайшоў, і ён такі: хочу трэцюю халву. Адразу хаця б трэці эпізод другой халфы. Так. Ну, ось яны зрабілі добры Half-Life Alyx. Ой, гэта прям... Я яго не гуляў. Мне здаецца, ніхто з маіх знаёмых, ніхто яго не гуляў, бо для гэтага трэба VR, как мінімум. Калі б яшчэ быў PSVR, я быў бы згодзен, але набываць яшчэ одну прыладу толькі для адной гульні, не. Ой, слухай, я так свой ноут набыў для GTA 5. У нас тут лайно на лопаце. Ну давай, распавядай. У Ларіан паабяцалі даслаць скрынку конскага лайна махлярам за абмыльныя DMCA
скаргі па відэа з музыкай з Divinity. Там гісторыя была такая, што некія тралі інтэрнэтныя, яны дасылалі скаргі на Ютубе на плейлісты з музыкай Ларыен, і гэтыя плейлісты блакавалі, але гэтыя плейлісты былі афіцыйныя. І яны такія: опа, халера, штосьці здарылася. Штосьці не тое, трэба штосьці рабіць. Не, ну слухай, гэта цудоўны прыклад таго, што трэба зберагаць гумар нават у такой лайнянай сітуацыі. Вось для мяне Ларыен зараз такі на коне, і я такі: трэба пагуляць у трэці Baldur's Gate. Я яму не даваў ніякіх шансаў, а зараз такі: добра, чаму не? Мне здаецца, яны з часам дададуць скрынку з лайном як аб'ект гульні. Ці ведаеш, ты набываеш сабе што-небудзь за прадзаказ, і там же заўсёды за прадзамоўку даюць якую-небудзь там стилбук, яшчэ што-небудзь, скрынку лайна. Ты гуляў Divinity? У Divinity гуляў, у першую, у другую не гуляў, таму што я ведаю, што яна ёсць на Switch, і я зараз стаяў, паліў на балконе і такі: трэба, здаецца, набыць другі Divinity, пагуляць. Першы Divinity вельмі цудоўны. Я пакрокавыя баі ненавіджу, але Divinity гэта той прыклад, які ты глядзіш, крыху яго трымаеш і такі: не ваняе лайном. Цуд. Але калі адчыніць скрынку... Не, я гуляў толькі ў другога. І як? Мне спадобалася, але мне здаецца, я быў тады, ну, не ў тым узросце, каб яго гуляць. Ён для мяне вельмі складаны быў. Гэта было рок. Мне здаецца, таму год. Ён выйшаў 5 год таму. 2017. Вось мне здаецца, я 10 год 2018 гуляў. Добра. Так. Ну слухай, там вельмі складаная ролевая сістэма, але там вельмі цудоўны сюжэт. Так, я ведаю. Я яго не асіліў, я пайшоў на YouTube глядзець сюжэт. Я калі даведаўся, што яны робяць трэцюю частку Baldur's Gate, я такі: о, добра, таму што зараз гэтая серыя ў добрых руках, і я за яе не палохаюсь, і мне здаецца, што калісьці я яго пагуляю, але я, мабыць, магу зараз абмыляцца, ён ёсць толькі на PC, таму што мне здавалася, што яно выхадзіла ў раннім доступе ў Steam, як-то, і там гэта па эпізодам было, і вось гэта мяне неяк так... Яшчэ адну гульню чакаць я не хачу, я лепей потым возьму і гэта, і ўсё цалкам пройду. Мне не дападобы ўвогуле такія... Ну, тебе ж не падабаюцца RPG-кі. Так. Ну вось. Мне дападобы такія RPG, як... Skyrim. Ведьмар. Ну гэта не тое, што RPG, ведаеш, што гэта не той тып RPG, ну, які вось такі. Мне здаецца, Skyrim гэта RPG. Ведьмак не. Ой, Ведьмар не RPG. Гэта больш такая сюжэт, бой. А вось, напрыклад... Экшн ад трэцяга твару. Так, а вось, напрыклад, Skyrim, ну гэта RPG, слухай. Ролі-плей гей. Яна такая, ведаеш, вельмі лёгкая. Ты заўсёды можаш паставіць хард. Ну, мабыць. Мне просто вось так, мне вельмі падабаецца Oblivion. Вось у Oblivion я прайшоў некалькі, мабыць, 10, мабыць, 15 разоў. У мяне на яго нагулена, мабыць, 1500 гадзін. Як і у другі Dark Souls. Вось я Dark Souls, калі першы раз пачаў гуляць, я яго таксама не асіліў. І пайшоў глядзець на YouTube. Што там адбываецца такое? Мне цікава. Меня вельмі цікавіць увесь сусвет Dark Souls, Bloodborne, усей гэтай вось мрачнай Dark Fantasy. Так. І таму я весь час гляджу. Я ведаю сюжэт. Ёсць такой расійскамоўны канал Librarium. Ён выпускае перекрёстак миров. Вось я табе вельмі саветую, таму што гэта вельмі добрае відэа, каб просто паглядзець лор, азнаёміцца з ім і такі: вось пра гэта было. Мне здаецца, я яго глядзеў, бо я шмат па якім гульням сусветам. Warhammer той ж самы, таксама ведаю. Вось Warhammer ніколі не паймаў. Ну, Warhammer гэта вось такая гісторыя, якую трэба ведаць, і вельмі добра, што яе пакуль так не злайнялі, як мне здаецца, як злайнялі гісторыю WoW. Бо гульня... Далей гісторыю WoW не ведаю. Там ёсць гісторыя. Ну, добра. Давай ты паглядзіш гісторыю гэтага Dark Souls, а я пагляджу
Так я веду гісторыю Dark Souls. Ну добра. Яшчэ ведаеш, што адбылося? У EVE Online з'явіцца простая падтрымка табліц Excel. З гэтым дапаможа сама Microsoft. Вось як раней жартавалі, што Ева гэта... Сімулятор Excel. Так, вось вам, трымайце. Ой, просто, мабыць, слухачы не ведаюць, але Excel гэта просто, гэта частка EVE Online на дадзены момант. І гэта... Я не ведаю, там зараз некія гульцы, якія вось таргуюць на біржах і так далей, яны просто маліцца будуць на CCP Games. І ты ведаеш, як яны вырашылі гэта стварыць? Яны пайшлі бухаць у бар. Мне здаецца, яны паглядзелі мемы пра Еву. Не. Яны сядзелі, там было 3 кабеты, і гэтыя 3 жанчыны, яны такія, мабыць, дадаць табліцы, і гэта дажыло і здарылася ў жизнеспасобны праект. Мне здаецца, што часам з дадаткамі Ева прост ведаеш, ты пампуеш дадатак, і у цябе гульня замест таго, каб расці ў розмеры, яна паменшваецца. І ты потым адчыняеш гульню, а там просто Excel табліца. Яны просто Microsoft Excel. Браузерка будзе потым. Як памятаеш, гэта байцоўскі клуб быў. Вось, ты просто адчыняеш, у цябе ёсць караблік, ты навешваеш просто нейкія малюнкі і такі, ўсё добра, можна ляцець. Цудоўна. Не, ну слухай, Ева гэта вельмі не для ўсякага гульца гульня, яна прям так... Я як чалавек, які гуляў Еву з 2011 по 2017 годы, магу сказаць, што гэта так. Але калі ты усасваешся ў Еву, просто Ева гэта гульня пра тое, што заўсёды для цябе будзеш нешта новае. Заўсёды ты такі, гэта так тут працуе? Ось, цікава. А ось яна вельмі вузкаспецыяльная. Не. Просто Ева гэта сімулятор песочніцы. Ты заўсёды знаходзіш, чым займацца цябе самому. Цябе нічога не падсоўваюць. Таму што я ведаю гульцоў, якія гуляюць у Еву па 10 год і займаюцца толькі майнінгам. Яны просто лётаюць к астэроідам, майняць іх і звяртаюцца абратна. Ім добра, і гэта цікавіць, чаму не? Я спрабаваў Еву, але не май. Але усе гэтыя гісторыі, якія адбываюцца ў Еве, гэта прям можна друкаваць кнігі па ім, мне здаецца. Канешне. Не толькі кнігі, але яшчэ можна і добрыя фільмы здымаць і серыялы, таму што... Але я ведаю, што коміксы робяць па ёй. Так, і коміксы ўжо робяць. Ты, мабыць, калі ты ведаеш пра комікс, ты ведаеш пра што ён? Гэта гісторыя гульца, у якога адбылося. Там была такая жанчына, якая назвала сябе каралевай, і яе вельмі добра развілі. Ой, я памятаю гэту гісторыю, я яшчэ Блуджаць распавядаў, мне здаецца. Здаецца так. Быў шпіён, які прыкінуўся яе закаханым, і ён яе развёў на карабль, і потым яе знішчожыў. Так гэта ж потым, мне здаецца, гэта гісторыя, гэта была яна прычынай асінай вайны. Не, асіная вайна потым была. Зразумеў. Але вось, калі вы хаціце сабе заняць на вечар, вы просто можете ўключыць што-небудзь з Евы, якія-небудзь гісторыі, заліпнуць, гэта будзе як паглядзець фільм «Зорачных войн». Тут выйшла гадавая справаздача Ubisoft, і не ўсё так добра. Так, там вельмі сумна. Там падзенне выгадлёўкі і продажу па 300 мільёнаў еўра ў Assassin's Creed, Far Cry і Rainbow Six. То есть усе тыя гульні, на якія мы такі, у іх жа гуляюць усе, амаль што усе. Вось мне здавалася так. Але каля мяне, вось у коле маіх сяброў, ніхто ніколі не гуляў у Assassin's Creed ці Rainbow Six. Я не ведаю, хто гэта набывае, каму гэта цікава. Вось ты калі-небудзь, вось акрамя першых 2 частак Assassin's Creed, ты ў вас што-небудзь гуляў? Не. А ў першыя часткі гуляў? Так. Хто гэтыя людзі, якія гуляюць у апошнія Assassin's Creed? Я першую частку раз 5 праходзіў. Не ведаю навошта. А мне она такой сумной показалася. Ну, я потым паглядзеў вось 3-ю частку, мне здаецца. А потым яшчэ і Black Flag. Калі быў, я такі, гэта не той Assassin. Я звык да першых. У мяне на Nintendo Switch ёсць Assassin's Creed Unity. Я яе сабе набыў на скидкі за 34 еўра. І она мне так уже больш чым год вісіць, я яе даже не спампоўваў.
Я такі, ну калі-небудзь, вось у мяне ёсць бэклог, у які, канешне, ніколі не гляджу і ні ва што не гуляю, але вось у мяне номінальна ёсць Assassin's Creed. Мне вось здаецца, Ubisoft на тым і зарабляў, на такіх як я, якія такі, о, Assassin's Creed па скідончыку, а? Можна взяць. Знічачка? Хай ляжыць. Ну і ось Assassin's Creed, Far Cry, добра, ну ось. Напрыклад, Far Cry пасля трэцяй часткі я ведаю, ён страціў у гульцах. Опять-таки, хто-небудзь насамрэч гуляе у Far Cry? Я вось такіх не бачу. Я не гуляў ні ў адзін Far Cry. Слухай, даже ў сваім дзяцінстве не гуляў. Мне здаецца, я ва ўсіх гуляў. Ну, першы, які быў гэты ось старэнькі. Потым... Я яго бачыў у кампутарным клубе. Ну, ось. Другі Far Cry, які мне вельмі падабаўся. І трэці Far Cry. Пра што яны? Ну вось так Far вось. Cry, кожная частка пра то, як хтосьці пападае на якісьці остраў, і там яму трэба кагосьці злога ўбіць. Усё. Гэта як Зельда. Ты Лінк, і цябе трэба забіць Ганана. Так, але гэта... Зельда крашча. Лепш. Ось тут я гатоў гэта сказаць. Rainbow Six я ведаю, што там калісьці была зброя, якая заставляла танцаваць людзей. Вось усё, што я ведаю пра Rainbow Six. Ты яго путаеш. Гэта не ён? Гэта не Saints Row. Гэта не адно і тое ж? Не. О, щит. Ну вось. Які зашквар. Saints Row гэта ж увогуле не Ubisoft. Так, а выглядае як клейнот Ubisoft. Не трэба. Saints Row добрая гульня. Як пафаніцца увогуле тут. А Rainbow Six гэта... Гэта нешта тактычнае, мабыць? Гэта нешта тактычнае, і наколькі я памятаю, раней гэта была гульня на Том Клэнсі. Усё зразумеў. Ось. Splinter Cell, якая? Так. Ага, так. добра. А зараз гэта проста як Контра, толькі больш магчымасцей. Напрыклад, тыя ж самыя шчыты. Тактычны шутер. Так. Зразумеў. І ось мне здаецца, у яго аўдыторыя добрая. Ну вось... Бо я ўвесь час яго бачу. Я заўсёды раблю гэтую абмылку, таму што я ўсё падваджу пад сваю лінію, і я такі, я ў гэта не гуляю, здаецца, ніхто ў гэта не гуляе. Мабыць, нехта і знойдзецца проста вось для мяне усе Assassin's Creed, напрыклад, яны ўсе аднолькавыя. Я вось гляджу, і яны там дадалі яшчэ што-небудзь, але гэта там экшна трэцяга твару з паркурам. Мы з табой размаўлялі пра тое, што вось я там ніколі не гуляю эксклюзівы Sony, таму што яны аднолькавыя. Вось гэта для мяне тое ж самае, таму што для мяне вельмі важен геймплей, а калі геймплея такога вось якаснага няма, ты тады такі, навошта мне ў гэта гуляць? Таму што кінцо я магу паглядзець на смартфоне, на YouTube, дзе-небудзь, на Netflix. Мне здаецца, ведаеш, як можна паглядзець, колькі гульня мае гульцоў? Зайсці на YouTube і ўбіць яе назву. І паглядзець, колькі праглядаў. На тым і... Як мне здаецца. Тут статыстыка ад Disney Plus пад'ехала. Яны нам кажуць, што за першыя 3 месяцы 2022 года яны набралі 7,9 мільёна падпісантаў. Заўважна больш за 5,2 мільёна чаканых аналітыкамі. Netflix, смактай. Я, мне здаецца, разумею, чаму гэта так атрымалася, бо у іх выйшаў добры лунны рыцар, якога ты глядзеў? Не глядзеў, я вось хачу яго паглядзець, але я чакаў, калі выйдзе апошняя серыя, а калі яна выйшла, мне праваліла столькі працы, што я такі, Вось, так, я паглядзеў яго. Добры серыял, калі табе падобаецца Марвел. Вось, калі ты ведаеш... Гэта яшчэ адна супергеройка, так? Гэта яшчэ адна супергеройка. Зразумеў. Так. А якія-небудзь персанажы марвелаўскія, акрамя яго, ёсць? Там Тор, мабыць, з'яўляецца дзе-небудзь у кадры? Нікога не з'яўляецца, але там ёсць... Мне здаецца, там ёсць адсылкі на іншых персанажай Марвел, бо я не ведаў нават, што за герой. Месяцовы рыцар. Вось. Я такі паглядзеў, так, добра. І я заўважу некаторыя моменты, і я такі, ведаючы Марвел, такі, гэта, мне здаецца, якаясьці адсылка, якой я яшчэ не ведаю, потым даведаюсь. Всё, добра. Гэта зразумела. У мяне так было, калі я глядзеў апошняга Чалавека-павука, і я такі, добра, гэта адсылка, але я яе не разумею. Ну вось, і я не ведаю, што яшчэ на Disney Plus выхадзіла, але мне здаецца, гэта адна з
прычын таго, што ён так хутка набірае падпісантаў. У гэтым свеце вельмі цікава глядзець на Netflix, якія страціваюць сваіх падпісантаў, і ты глядзіш на іх такі, не, праблема не ў сістэме, не ў тым, што людзі ўжо наеліся гэтай падпісачнай сістэмай. Праблема ў тым, што людзі наеліся павесткі. Так, я толькі вось к гэтаму кланіў, таму што калі вы робіце нешта павестачнае, няхай гэта будзе добрае, няхай гэта будзе нешта цікавае. Вось, напрыклад, мне здаецца, што гэта Netflix зараз робіць новы Resident Evil. Калі я не памыляюсь, гэта Netflix. І вось цікавасць у тым, што гледзячы трэйлер, я не заўважыў жоднага персанажа з белым колерам шкуры, які быў добры. Яны ўсе злыя, але ўсе персанажы, у якіх чарны цвет шкуры, яны ўсе добрыя. Калі б я быў з тых людзей, я б сказаў, гэта толькі для цябе важка, якога ён колеру. Не, але ж гэта не добра. Я не супраць калі ты ў наступны раз будзеш такое казаць, ты пачні з фразы я не расіст. Так. Я, канешне, не расіст, але не, насамрэч, это ж штосьці не тое. За Disney я вельмі рады, няхай будзе далей, няхай будзе канкурэнцыя, няхай далей будуць серыялы, няхай яны будуць цікавымі, а не тое, што зараз здымае Netflix. Мне здаецца, Netflix таксама штосьці добрае здымае, але мы гэта не глядзім ніколі. Мы гэтага не бачым за сцяной злайна. Апошняе, што я глядзеў ад Netflixу і мне спадабалася, гэта Палігі легенд было. Як он назваўся? Я не памятаю, але я зразумеў. Аркейн, так. Вось, і ён мне спадабаўся, але ён быў настолькі графоністы, што праз некалькі серый у мяне ўжо ішла галава колам. Мне ўжо ішла галава колам, таму што я такі, нешта вось проста трэба там крыху перадахнуць, таму што калі я заўсёды гляджу вось такой узровень графікі, мне ўжо пляваць, што там было ў сюжэце, якія там далей ідуць лініі, не, я такі, гравло, як ты школьнік, якому набылі PS5, ён вельмі прыгожа. Вось Netflix таксама любоў, смерць та роботы. Вось таксама Netflix, таксама добра. Но не, мы будзем рабіць эйфарыю. Я ведаю, што у эйфарыі вельмі шмат ёсць фанатаў, якія вось могуць бараніць гэты серыял, таму што ім падабаецца. Але калі я размаўляў з гэтымі людзьмі, яны такія, я не ведаю, чаму мне гэта падабаецца, але вось ёсць нейкі вайб. І вось я гэта заставляю на тое, што я не паймаю гэтага вайба. Ну вось мне здаецца, што гэта пры табе была размова, вось я не памятаю, з кім я размаўляў, але мне сказалі, што у эйфарыі яна паказвае, як дрэнна, калі ты юзаеш наркотыкі. Я такі, а чаму там гэта знята так прыгожа? Чаму яно там, не ведаю, шчасце, там, радасць, усё гэта... Я глядзеў 6 серый, я больш не проста не вытрымаў. І я не ведаю, дзе ты там бачыў шчасце, але яно там просто, там сам па сабе вось гэтыя праблемы з башкой, якая яна атрымлівае, праблемы з наркотикамі, яна вельмі романтызіравана, таму што калі вы зависимы ад наркотикаў, гэта не так происходит. Нават паглядзець на людзей, якія выпіваюць увесь час, як яны выглядаюць. А уявіце, што будзе, калі наркотыкі. Яны такі, я не магу, мне так дрэнна. Адчыні акно, вельмі душна стала. Слухай, мы учора вырашылі паглядзець Еўрабачанне. Я глядзеў Еўрабачанне ў 2018, мне здаецца, годзе, і гэта быў крынж-крынж. Але тое, што я паглядзеў учора, чаму так сумна? Я вось не ведаю, вы выбіраеце песні, якія вось вы прыязджаеце на песенны конкурс, і вы выбіраеце ад сваей краіны баладу, на якой можна заснуць. Як жа Вулф Банана? Ты як-небудзь здзіўлены тым, што Украіна перамагла? Мне здаецца, ніхто не здзіўлены. Мае віншаванне, песня мне не то, што яна мне не падобаецца. Я яе слухаў з першага дня, як яна толькі выйшла. Было гэта, мне здаецца, месяц ці 2 назад.
яна крыху прыелася і паслухаць на фоне гэтага штосьці новае. Не, трек гэта вельмі добра, этна-поп-музыка. Так, было зразумела, што яны пераможуць. Мне здаецца, ніхто гэтым не сумняваўся. Але так, я не ведаю, чаму усе пачалі рабіць вось музыку ў гэтым напрамку, такое лайно ў міре, мы будам плакаць. І яны проста ўсё Еўрабачанне, пакуль не выходзіць Вулф-Банана, і потым зноў. І Калушы там штосьці разгрывае. Я пра тое, што Калуш перамаглі бы і без вайны, як па мне, таму што яны адні прыехалі вось з жывой музыкай, якая музыка. Так, не тое, што вось гэта вот пластикавая, не поймі што. Вулф-Банана. Там былі і іншыя прадстаўнікі, якія вось былі добрыя. Але для мяне, калі я глядзеў гэта Еўрабачанне, адсотак 85, я просто такі, як гэта вытрымаць, калі ўжо канец. Мне просто трэба... Так. У якісьці момант мы просто на 21, мабыць, на 21 краіне мы выключылі гэта. Я просто ўключыў Twitter і такі, дачакаюсь. Просто дачакаюсь. Пагляджу свой TikTok, не буду гэта глядзець, мне ўжо ніякай розніцы няма. Не, я сёння зранку прачнуўся такі адразу. Оп, Telegram. Калуш перамаглі. Зразумеў. Далей, ўсё, больш ніколі не буду глядзець гэта крынжабачанне, таму што для мяне я не ведаю навошта, таму што ведаеш, што мне гэта напомніла? Я глядзеў на людзей, якія ведуць гэта мерапрыемства, і я адразу успомніў тых людзей, якія паказвалі мабільны Warcraft. Яны ж такія ж самыя, у іх такія фейкавыя эмоцыі, і ведаеш, што там было. Яны ў які-то час выходзяць і такія: у нас ёсць official DVD і CD-аўдыо, набывайце. Я такі, якое CD-аўдыо, што ж? Ты памятаеш, кожны Новы год ідзе перадача «Навагодні аганёк»? Так. Голубы аганёк. Голубы аганёк, так. І вось уяві сабе, што цепочка якая ідзе. Калі б ты ведаў, у голубого аганька ёсць афіцыйны Spotify плейліст, а ў Еўрабачанні нема. Яны прадаюць CD-дыскі. Але яны, мне здаецца, наймаюць адных і тых жа людзей. Просто каб яны сядзелі такі: А ты што-небудзь з гэтага Еўрабачання бачыў? Там былі такія візіткі кожнай краіны і паказвалі адразу на дроне пралёта. Калуш выпусцілі кліп па Стэфані сёння зранку. Я бачу. Здымалі ў Ірпене, Бучы і гэтым Гастомелі, так. Так, я бачу. Вельмі добры кліп. Гэты кліп рабіла тая ж самая кампанія, якая рабіла апошні кліп Bring Me The Horizon, які Дай For You. І там вось якасць, яна вельмі добрая. Але ось ты глядзіш і перасмыслёўваеш усю песню. Такі воу. Я казаў пра тое, што там у гэтых візітках пралетае дрон, паказвае красоты Італіі, і там, напрыклад, некае кінуе, потым гэты дрон падлетае і праецыруе там нейкіх учаснікаў, якія просто там на сценке дзе-небудзь праекцыя. І гэта так крынжова смотрыцца. Ты вот глядзячы на гэта, ты такі, якой зараз год? 2006, 2005. Слухай, яны ж ніколі, Еўрабачанне ніколі не было такім прям... Вау! Каб усё добра прям у тэхнічным плане. Але гэта галоўны песенны конкурс па планеты зараз. І калі ты паглядзіш які-небудзь Оскар, які вось галоўная прэмія ў кіно, яна не такая стыдная. Мне здаецца, бюджэт у іх болей, не? Не. Еўрабачанне зарабляе вельмі шмат грошай. Таму... Я просто не ведаю з майго кола. Мне здаецца, ніхто не глядзіць Еўрабачанне. Так мы таксама не глядзім. Учора было сумна, і мы такі, паглядзім Еўрабачанне. Украіна там выступае. Украіна там пераможа. Пуцін зранку прачнуўся, а Украіна перамагла. Ты бачыў, як бамбанула ў каментах усіх пасля Еўрабачання? А рускія, мне здаецца, гэта боты, большасць ватнікі, можа. І яны такія: о, победили. Им отповедают: не, вы не участвовали. Я поглядел, это просто жах. Люди, что с вами не так? Я
Я не разумею. Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Подписывайтесь там, дзе вы гэта слухаеце. Также у нас ёсць і тэлеграм-канал, дзе выходзяць апошнія навіды рознага гікаўскога. У студіі былі Лёша, та Вадзім. Усім да пабачэння.